включений ось зараз, включений на камеру. Да, ну почекай. Виглядає, наче дуже сама камера вирубалася, просто
Добрый день, паважаныя сябры. Некае досыць нелетняе надвор'е ў нас сёння з вами тым не менш адлічваем апошнія дні лета, і сёння будзем з вами назіраць, я спадзяюся, па-сапраўднаму гарачы футбол. Чэмпіянат Беларусі па другой лізе, у другой лізе па футболе, мінскі дывізіён. Крумкачы сёння прымаюць Энергетык БДУ. Гэты матч сёння глядзім з вами на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Яго для вас пракаментуюць я, Алексей Борисевич, і сённяшні мой напарнік Ілля Кураленко. Ілля, прывітанне. Прывітанне, Алексей, прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Ну што, сёння гуляе першы радок з другім. Канешне, ўжо нічога гэты матч не вырашае. Першае месца будзе першым, другое будзе другім, але ж все ж такі цікавы матч і паспрабуем свае сілы з такой моцнай камандай. Яшчэ раз трэба зрабіць рэванш і выйграць, і забіць гол другі, таму што Энергетык вельмі мала прапускае ў гэтым сезоне. Трэба, каб прапусцілі нашмат больш. Да, выглядзім за гэтым, а пакуль давай зноў, пакуль каманды, ведаеш, апошнія хвіліны праводзяць у сваёй падрыхтоўцы, такой настройцы на гэты матч. Давай разбярэмся, що ж такі, у якіх складах каманды выйшлі на сённяшні матч. Давай, ласка, пачнем з гаспадароў. Крумкачоў, агучка, ласка, у якім складзе наша каманда на гэты матч сёння выйшла? Першы нумар галкіпер каманды Зыгмантович, 5 нумар Ладуцька, 8, Старыкаў, 13, Гардзейчык, 17, Далідович, 18, Барану, 20, Арыб Гаджыев, 23, Серый, 77, Варанович, 89, Ленько, 96, Кухтик і галоўны трэнер каманды Владимир Фомич Бушман. У той же час наш супернік Энергетык БДУ сёння выйшаў у наступным складзе. Браму абараняе першы Селядцоў, другі Сакович, чацвёрты Ройка, шосты капітан каманды Прыгодзіч, 8 Лукашенко, 9 Карыцька, 10 Чуль, 16 Лесовскі, 17 Картоев, 23 Яскевич і 25 нумар Бабовік. Галоўны трэнер Алексей Меркулов. Ну што, стартавы свісток ёсць. Ілля, давай зноў жа не парушаць нашых з тобой традыцый. Я пра тое, што звычайна забываемся мы, каментуючы матчы, агучыць судзейскую брыгаду. Давай разбірацца, хто сёння гэты матч агучвае, але зробім гэта, ну вось давай у бліжэйшай невялічкай паўзе, бо пакуль вельмі інтэнсіўна гэты матч распачынае Энергетык і ўжо ў першыя секунды праводзіць атаку на нашу браму. Давай, галоўны арбітр команды, галоўны арбітр Віктор Залескі, памочнікі Юрый Харуженко, Іван Спур'яш, рэзервовы арбітр Дмітрый Шаматульскі і інспектор матчу Владимир Кузьмін. Ну, выключная раскоша у нас сёння з вами гаспадары, спадарства. Кажу я вам, бо, ведаеце, не памятаю, як у нас в этом сезоне быў рэзервовы арбітр, толькі, мусіць, на матчы Кубка у нас такая раскоша была супраць Нафтана в 1-16. А так агулам сёння нейкае выключэнне вырашыла зрабіць Федэрацыя футбола города Мінска, да, і прадставіць на гэты матч рэзервовы арбітр, таму нам сёння з табой будзе трошачку, але лягчэй. Калі ў табло будзе ў рэзервовы, я маю на ўвазе, з заменам будзе трошки прасцей разбірацца, чым звычайна ў гэтым сезоне это было. Так, ведаеш, вырашылі падрыхтавацца да гэтага матча. Все ж таки, так, як я ўжо сказаў, першы, другі радок, мабыць, таму што такія каманды гуляюць, не ведаю чаму. Ну і давай ўжо скончым з фармальнай часткай у белай форме Крумкачы, у аранжавай Энергетык. Так, сапраўды, да, не блытаецеся. Ну і па традыцыі зноў жа нагадваў на самом пачатку, што глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў, таму заклікаю вас зноў жа завітваць у чат, дзяліцца ўражаннямі, меркаваннямі, крытыкаваць, падтрымліваць. А калі раптам маеце лішні рубель ці нейкую іншую валюту, то спасылка пад трансляцыяй на Donation Alert заўжды чакае вас, каб дапамагчы нам не толькі словам, але і справаю, сябры. Все, назіраем за футболом. Спадзяюся, што футбол сёння будзе сапраўды багатым, менавіта за ім будзем назіраць. Вось якія матч апошні каментаваў, з кім у папярэдні матч гулялі супраць Дюшара, ну, калі не браць у разліку уражальны, да? Сапраўды, прозвішча галоўнага арбітра узгадваю, ну, 1-2 там разы, ну, ладно, ну, можа 3-5 за ўвесь матч, што бок не вельмі часта, і зычу тое самае нам рабіць з табой і сёння. Так, заўжды так хочацца. Зараз пакуль вось ужо першы штрафны стрэл будзе, які праб'е Энергетык БДУ.
Ну і давай далі звернемо увагу на активний початок від енергетика. Хто буде першим на м'ячі? На великий жаль, не футболіст у білій формі. І підбор забирається якраз таки футболісти енергетика, але порушають правила на Арсенію Старикове. Ну, ведаеш, гэта такая адметная рыса энергетыка. Яны гуляюць у вельмі інтэнсіўны футбол і вельмі высока прэсінгуюць і часта заўжды гэта робяць, таму нашым хлопцам прыйдзецца цяжка, і у першым матчы супраць гэтых каманд у гэтым сезоне якраз такі за кошт гэтага энергетык і перамог нашу каманду. Не вельмі былі падрыхтаваны, гатовыя нашы хлопцы да такога высокага прэсінга. Спадзяюся, што гэты раз падрыхтаваліся лепей. Ну і далі звернути, напевно, увагу на те, що заражений Кухтік чує активно його покличі, да, апеляції до арбітра, тим не менш, не у потрібний нам бок махнув Сашком помощник арбітра. Я про що хотів сказати, поспіхово забуваю свою думку я, ну ладно, не так істотно гэта, але давай пригадаємо винік першого матчу, здається, ми гэта так уже, ну так, може бути і згадували, скажу щиро, так є певне трошки хвалювання, давно не коментував, таке регулярне, на регулярній основі. 1-0 скончилася та зустріча у першому колі, вельми рано пропустили ми свій один гол, і на що варто звернути увагу, знову ж переглядав я огляд того матча і звернув увагу на те, що ну, це був гол після стандартного становища, тому сьогодні до всіх штрафних, до всіх кутників, ну не кажучи про пенальті, треба підходити з максимальною пильністю, бо вміє користатися цими підходами, можливостями якраз таки енергетик БДУ. Так, трэба гуляць на стандартах упэўненні, а першы, дакладней, адзіны гол у тым матчы забіў 4-й нумар Ройка, таму трэба пільна сачыць за ім і сёння. Ну да, энергетик, як і Крумкачы, одна з двух самых выніковых команд нашего чемпионата. Обидве команды забили больше за 70, у энергетика 73, у Крумкачев 72. Агулом кто у нас ближайший по выніковости? Ну, Сдюшар, 46 мячов, разумеется, амаль на 25 мячов меньше у этой команды, то бок сапраўды вылучаюцца своей выніковостью две дружины, які выступают сегодня на поле. И давай полічым, там 73, калі падзелі на 16, ну 4 в среднем голы атрымаем за матч прикладно, так. Да? Калі нават больш, 4,5 голы атрымаем за матч, прикладно столькі команды забиваюць. Ну, чакаць такой выніковасці сёння, напэўна, не даводзіцца, хаця зноў жа, ну, могу я памыліцца, можа быць, калі побачым раннія голы, то адкрыюцца каманды і побачым і выніковы футбол. Але тым не менш, я думаю, ну, тотал менш 3 мы сёння побачым, калі ўжо казаць букмекерскай тэрміналогіі. Што думаеш ты? Я думаю, давай так, каб все ж таки закусіцца крыху з табой, я думаю, што сёння побачым шмат голов. Давай больш 3. Добренько, все, сябры, прымаеце стаўкі, да, на канторы Кураленко Барысевич, найлепшыя коэфіцыенты для вас. Ладно, жартую я, а тым не менш, я могу з твоей думкай пагадзіцца, ну, што больш за 3. Ведаеш, каманды сапраўды ўжо забяспечылі сабе ўсё, што маглі. Энергетик першы радок, Крумкачы другі, выхад далей, все гэта ёсць. Адзіная, кажу, інтрыга, якая, напэўна, можа быць, гэта хто стане самай выніковай камандай чэмпіянату ў нашым дывізіёне, да, бо змагаюцца за гэта званне яшчэ каманды. Калі шчыра, я думаю, што камандам усё роўна на гэта. Ну, заўзятарам хутчэй, да, важней гэта, я думаю. Я думаю, заўзятарам проста важна, хто пераможа ў сённяшнім матчы, ды і ўсё. І зноў жа, можа быць, ты памятаеш, глядзеў уручэнне кароны, традыцыйнага прыза ад гульцоў Крумкачоў сваім партнёрам па камандзе, які вручаюць цягам сезона пасля гульняў футбалісты. Дык вось, Мікіта Кухтік, які атрымаў карону пасля мінулага матчу, сказаў у сваёй прамове да сваіх партнёраў па камандзе, што рыхтуемся до матча, хотелось бы взять реванш. Нечто такое промовил я. Ой, Микита, короче, видовочно, что зарядженная команда на то, как все ж таки взять реванш. Ну, ведаешь, наша команда, я думаю, докладно, покуль Сергей Лунько, ну, это фол. Трэба паказваць картку, і гэта і робіць галоўны арбітр матча, правільна робіць. Так, ну, наша... Давай, значит, футболіст, які жоўтую атрымаў. Артём Сакович, не заўжды мы за гэтым можам прасачыць, але тым не менш, зараз Артём Сакович другі нумар атрымаў жоўтую, і будзем памятаць пра гэта. Ну, давай, давай. Давай, давай. Давай, значит, футболіст, які жоўтую атрымаў. Артём Сакович, другі нумар атрымаў жоўтую, і будзем памятаць пра гэта.
Так, ну і давай скончым, што наша каманда дакладна зараджана, бо гэта першы радок, першы матч мы прайгралі. Не так шмат у нас сур'ёзных, прям цяжкіх сапернікаў моцных, і вось гэта ён, яго трэба перамагаць, каб разумець, што у плэй-офф мы таксама можам перамагаць моцныя каманды. А пакуль апасны штрафной, хто ж праб'е, Баранович ці Старыкаў, ці праб'е, ці навесіць. Да, між позиція така, і адлегла, що може і Стариков покласти. Не, будзе Баранович. Что, Гордейчик был перший на мяче, не помиляюся я. І ёсць першы стрэл ад Крумкачоў. Так, такі стрэлік. Але ўжо так. Крыху правяраюць брамніка, энергетыка. А зараз ёсць магчымасць энергетыка праверыць брамніка ўжо нашай каманды, і зноў жа ведаеш, Гардзейчык, які і тут хвіліну таму прабіваў па браме энергетыка, і там на сваёй палове адпрацоўвае па сваіх профільных абавязках і блакуе гэты стрэл, але адзначым, што ўстоечы па-за гульнёй запаліў бакавы. Але ў любым выпадку згуляў добра Евген Гардзейчык. Ну што, так, пакуль што па апаснаму небяспечнаму моманту у кожнай з каманд, і такая гульня набірае абароты. Кажаш, як пра піва нейкае, да? Гэта пасля гульні. Ну так і ёсць, можа быць, у выпадку перамогі, да, атрымаюць нейкія прэміальныя ў выглядзе гэтага цудоўнага напоя футбаліста адной ці іншай каманды. Ну, энергетыку, я так разумею, дакладна такое не практыкуецца. Ўсё ж такі ведаем мы эту каманду па нейкай такой сур'ёзнай дысцыпліне, рэжыме, ўсё такое. Вось з гэтым асацыюецца энергетык перадусім. Так кажаш, нібы у нас гэта ў камандзе практыкуецца. Ну, я мяркую, некаторыя футбалісты, да, не адмовяць сабе ў асалодзе шліфануць гэты матч. Ну, ведаеш, гэта і карысна, калі крыху. У нас не футбол сёння, а шоу Елены Малышевай нейкае пачынаецца, таму давай зараз з гэтым сачыць за футболам. Ну што, Рыбгаджыеў, ну? Далідовіч. Ну што? Ведаеш, лаўлю флешбэкі з першага матча, прыкладна такое ж было, такі ж момант быў на першых хвілінах і матча мінулага паміж гэтымі камандамі. Таксама не атрымалася мяч у ножку ўкласці футбалістам Крумкачова і ўсё ж такі адкрыць лік. Ну давай адзначым, што ўжо быццам бы і так вось колькасная перавага па такіх небяспечных момантах ўжо на рахунку быццам бы і нашай каманды. Спадзяемся, замацуе яна гэта ўсё, а галоўнае замацуе лік на табло і выйдзе наперад. Так, і ведаеш, што цікава, вось зараз нібы наша каманда таксама пайшла ў высокі прэсінг, а пакуль і вось гэты высокі прэсінг не даў нашай камандзе вярнуцца ў пэўны час, калі трэба было вярнуцца, таму вось такі небяспечны момант. Да, мне сёння лепш не спяшацца з выснову, бо ведаеш, толькі кажу я, што выходзім наперад па небяспечных момантах, энергетык тут жа раўняе гэты лік, аднаўляе статус-кво, і, ну, варта сказаць, што гэты момант можа быць і самым небяспечным Да ужо не, быў на пачатку. гэта нават не створ, таму... Але блізка было, блізка. Вельмі так мяч клаўся, а варта адзначыць, што і газон ужо сёння такі трошку вільготны, бо літаральна перад матчам прайшоў вельмі кароткі, але тым не менш дождж, і газон відавочна вільготны, можа быць, гэта сёння будзе неяк паўплываць на ходу гэтага матча. Ну што, ёсць яшчэ адзін шанец у энергетыка, прыходзіш, вырываецца на перапольны прастор і няма становішча па-за гульнёй, адкрывае лік энергетык на 12-й хвіліне. Вось як яно сталася. Будзем разбірацца з табой, хто ж гэта зрабіў. Вельмі такая форма ў энергетыка, што ні халеры не бачна на ёй. Пакуль што не паварочваецца спіной футбаліст, які забіў, таму не магу я убачыць нумар. Ну, тым не менш, ведаеш, каманды быццам прыслухоўваюцца да тваёй парады такой, тотал больш 3, і пачынаюць, не адкладаюць надоўга інтрыгу ў гэтым матчы, інтрыгу па сэнсе па забітых галах. 9 нумар гэта зрабіў, і вядома, гэта Мірон Карыцкі. Я скажу больш, гэта футбаліст, які набраў шэдэўральную форму ў апошніх матчах. Гэта, па-перша, найлепшы бамбардзір энергетыка, 16-й мяч для яго ў чэмпіянаце, а па-другое, зараз я зноў жа падгляджу свае нататкі і падкажу, што ў Карыцкі за апошнія 7 матчаў было ажно 12 галоў.
Уяві, зараз за 8 матчів 13, полтори м'ячі за матч забивав в середньому гэты футболіст, но будемо сподіватися, що свою норму на сьогодні Мирон уже виконав. Ви здогадуєтесь по прозвищу, що Мирон – це син так само відомого білоруського футболіста Владимира Корицька, який, між іншим, виходить у тренерський штаб «Енергетика». В штабі гэтым, між тим, я думаю, Ілля, ти так само пригадаєш, ёсць знайомі нам персони. Так, ёсць у штабе «Энергетика». І тренер, які быў у Крумкача, гэта Сергей Казімірович Кузьмініч. Ён узначаліў Крумкачы ў траўні 2019-го, тады каманда займала 12 радок з 5 баламі пасля 7 матчаў. Узняў яе на 8 радок, а ў сезоне 2020 года заняў з ёй 3 радок, саступіўшы ў стыках на вышку Слуцку. Да, давай на поле вяртацца, бо там Алі Картоеў, калі не памыляюся я, аддае перадачу на партнёра, і толькі пільная гульня абаронцаў нашай каманды ратуе нас ад другога прапушчанага гола. Ну што ж, ведаеш, трэба сабрацца. І вось калі прапускаеш першы гол супраць такой каманды, то і другі можна прапусціць таксама хутка. І вось трэба, я думаю, зараз яшчэ хвілін 5 пагуляць так, каб не прапусціць, а потым ужо зноў атаку, каб адыграцца. добра, можа быць, прислухаюся да твоих парадаў футболісту нашай каманды. Тым не менш, давай зазначыць, што Крумкачы 12 раз у сезоне, 12 мяч у гэтым сезоне прапускаюць, у Энергетыка в той же час толькі 2 прапушчаны, агулам у 15-16 матчаў эта каманда не прапусціла, і толькі Спартак Мінскі, не маскоўскі, здолеў забіць двойчы ў чэмпіянаце. І што, суддзя, ты забыў свістульку дома ці што? Ну, прытрымлівалі Ростислава Сера за футболачку, здалося мне, але не палічу гэта дастатковымі падставамі для того, каб спыніць гэты матч. Ну, мяч нібы аставаўся ў нас, мабыць, таму галоўны суддзя вырашыў не свісцець, і вось ён усё яшчэ ў нас. Ну-ка. Серы на Давідовіча. І зарабляе кутнік наша каманда. Хто будзе навешваць гэты мяч? Амаль на безальтэрнатыўнай аснове, гэта Александр Варанович. Калі ёсць на поле Сергей Казека, то перыядычна і Сергей Васильевич гэта робіць. Дарэчы, Няма яго сёння ў заяўцы, наколькі бачу я. Тым не менш, назіраем высокую падачу Варановича, якая наўпрост прылятае ў рукі Селядцова. Пра што сігналізаваў галоўны, што выйшаў быццам бы мусіць падчас падачы мяч за лінію брамы, наколькі зразумеў я. Ну ці парушэнне на брамніку, але быццам бы не падобна было на тое. Ці ведаеш ты, чаму няма ў заяўцы Сергея Васильевича? Такое яго, здаецца, матчы супраць Дюшара, калі не памыляюся я, Данейка. Ён заўчасна пакінуў поле. Ну вось мне цікава, ці штосьці сур'ёзнае, ці чакаць яго яшчэ у матчах у гэтым сезоне, ты не ведаеш. Можам напісаць з тобой інстаграм Сергея Казекі, можа быць, на тэлефоне. Мабыць, глядзіць нашу трансляцыю і ў каментарах напішуць. Ну да, любят заходить туды наши футболисты, былые, цяперашнія, да, у тым ліку можа быць і Сергей Казяка. Ну я думаю, можа і на стадыёне сёння прысутнічае. Не бачу я яго, шчыра кажучы, не да таго было, тым не менш спадзяёмся, што на поле ён і можа быць нешта падкажа, калі будзе на тое нагода і Владимиру Бушму, да? Так, не на поле, а на трыбунах. Так, на трыбунах, да. Калі вы, Сергей Васильевич, у трансляцыі, напішыце, калі вас чакаць. Напішыце нумар карткі, рэквізіты. Назіраем мы яшчэ з адным праходам Энергетыка, жарты жартамі, а тут насамрэч не смешна нам, бо мог Энергетык ладзіць нешта такое, што магло б скончыцца другім прапушчаным мячом для нашай каманды. Тым не менш, Варанович, звярні увагу, як змагаецца, як леў. Змагаецца наш Александр і адваёўвае яго, цягне каманда наперад, але мала партнёраў. Трэба колькасна падключацца ў гэтую атаку, лічу я так. На вялікі жаль, запаволілася яна, тым не менш, ужо колькаснай перавагай мы спрабуем взяць гэты энергетычны бастыён. Ай-яй-яй-яй. Не паразумеліся Аріп Гаджыеў з Старіком, не ведаю нават каго вінаваціць, шчыра кажучы я. Ну, мы не будзем вінаваціць нікога.
Значит, ты бачу, да, Козяка, Ленько, ще один звышдосведчений Сергей подказывает своим партнерам, пошли, мусить, есть установка на такие высокие, активные, такий затратний пресінг у виконанні нашої команди. Здається, вирішили копірувати суперника. Гэта, напэўна, і добра. Цікава, што пайшоў размінацца Пантелей Іваненко. Ці то у кагосьці, мабыць, траўма, ці штосьці не падабаецца нашим тренерам, ці проста пайшоў паразмінацца. Да, зараз трошки камічний випадок отримався, тому що просигналізував головне, що м'яч треба віддати енергетику, ось, а все ж таки боковий сигналізував йому, що м'яч вийшов від футболіста енергетики, і м'яч треба віддати Крумкачам. І трошки заіграли цей момент, здавалося, Балені все ж таки віддав на користь Крумкачов. М'яч головний арбітр сьогоднішнього матчу Віктор Залєзький. Між тим варто відзначити те, що Залєзький обслуговував перший матч поміж цими командами у першому колі. Цікаво мені так само, що повторився у нас той же самий арбітр буде гэты матч обслуговувати. Ну, по першому матчу, здається, я так наколькі пам'ятаю своє враження, особливих питань до його не було у мене. Ти, Ілля, нічого такого не пригадуєш так само, здається? Саме так. Не пригадую. Ну і добре, що так. Горш було б, каб у нас нейкі такі дзіўныя ўспаміны былі звязаны з гэтым арбітрам, змагаецца Баранов. Аднаго другого праходзіць прыходзіць, але сапраўднай сцяной на ягоным шляху становіцца Віталь Загматович, які забірае гэты мяч надзейна. Так. І ось починають атаку супраць такого пресінга високого і згубився м'ячик. Давуд добре адгуляв. Давай адзначым, што Давуд гуляе супраць сваёй былой каманды. Ён жа, нагадаю, з энергетыка БДУ да нас прыйшоў, таму спадзяюся, што таксама матываваны гэты хлопец сёння паказаць сябе ў найлепшым свеце. І таксама на лаве ёсць Міраслаў Тамкович, яшчэ адзін футбаліст, які бараніў раней колеры энергетыка, а ўжо ў гэтым годзе выступае ў складзе нашай каманды, таму я не здзіўлюся, і калі ён з'явіцца цягам другога тайму, ён апошнім часам рэгулярна выходзіць і ў стартавым складзе, таму я думаю, свой час ён сёння атрымае. Ну, все будзе залежаць ад таго, як гэты матч будзе развівацца насамрэч. Але ўсё ж такі, калі казаць пра Давуда, то ён не гуляў, а так пакуль небяспечна. Кухцік трошку дзіўна прапускаў гэты мяч, без барацьбы аддаваў яго, ну не зразумеў, як гэта ад Мікіты, можа трошку ён згубіў арыентацыю нейкую на поле. Тым не менш баронімся мы. І Баранов на Далідовіча, які трошку, ведаеш, збіў свой прыцэл, бо Далідовіч таку на невелічку серію заходзіў, колькі його там 2-3 матчы запар выніковых было, але зараз у Владислава 2 матчы без забітых галоў, правда, ну і гульнявого часу яму даюць троху менш, 2 таймы там, ну, 2 матчы по 45 хвілін ён праводзіў толькі. Можа быць, яго і пад гэты матч бераглі. Няхай так, няхай беражае патроны на плэй-офф. Нам там забіваць важней. Ну да, пра таго, хто сваіх патронаў не шкадуе, гэта сапраўды, напэўна, варта адзначыць Уладзя Марозіка, да. Чалавек, які за апошнія 4 матчы ўжо тройчы адзначаўся галамі, а дагэтуль мы памятаем гэтую працяглую серыю, там, якая амаль 15 там матчаў, ну не 15, трошку менш, налічвала. Ось, а тым не менш у апошніх матчах знайшоў свае, да, падыходы да брамы і адзначаецца ўжо выніковымі дзеяннямі Уладзь Марозіка, не толькі асістуе партнёрам па камандзе. Ну, ведаеш, ён, калі выходзіў у аснове, не забіваў, калі прысадзілі яго на лаўку, дык пачаў забіваць, а пакуль энергетык б'е, ой. Картойл наносіў гэты удар з метраў 15, напэўна, але не дарма вы чуеце, я думаю, чуеце гэтыя апладысменты у падтрымку да Віталя Загматовича, які па-сапраўднаму выратаваў сваю каманду ў гэтым моманце. Ну, варта адзначыць, што ўсё ж такі, калі вось зірнуць на гадзіннік і пабачыць, што сярэдзіна тайма і пад месяц такі прамежкавы вынік, давай адзначым, што энергетык ужо і на 2 галы мог нагуляць, шчыра кажучы. Так. Ну, і перамагае ў любым выпадку пакуль што па справе. Трэба ўключацца нашай камандзе, хаця зноў жа прыгадаю матч мінулы, а пакуль развіваецца ўсё па сцэнары першага матча, будзем шчырымі. Дзіва дзіўнае для мяне, але ў другім тайме быццам бы большую колькасць момантаў стварыла наша каманда, быццам бы трошку падпрыціснула энергетык, хаця чакаў бы я, можа быць, наадварот, улічваючы, колькі трэніруецца энергетык, наколькі фізічна добра гэтая каманда падрыхтаваная. Ну, ведаеш, у першым крузе у нашай каманды звычайна асноўны склад мацней
сильнейшы склад выходзіў у другім тайме, таму гэта ўсё ж такі для мяне не... Ну, чакаемо было, тому што Хадневіч заўжды выходзіў у другім тайме і яшчэ пару футбалістаў, таму гэта было чакаемо. А давай я яшчэ пачынаў казаць пра Рыбгаджыева, давай скончу, што ён ўсё ж такі не гуляў за асноўны склад, Энергетыка гуляў толькі за У-18, таму гэтых хлапцоў, мабыць, я не ведаю, наколькі добра ён ведае. Таксама думаю, што ведае, але ж у гэтай камандзе ён не гуляў. У-18, дык у нас зараз на поле лічыць, што Энергетык У-18, калі паглядзім з табой на сярэдні ўзрост каманды, шмат хлопцаў. Ну той жа Мірон Карыцка, што казаць, 17-гадовы, ён не той, што У-18, я кажу, а і ў маладзейшы склад мог бы прайсці. Тым не менш, да, ну, прыцягваюць ужо гэтых нават 17-16-гадовых футбалістаў да гульні асноўнай каманды. І тут наогул самыя старыя, гэта 20-гадовыя хлопцы, ну, пра што казаць, там у нас адзін Лынько мог бы ў сябе, да, дваіх там, ну, не траіх футбалістаў Энергетыкі па ўзросце ўключыць. Ну, ведаеш, гэтыя хлопцы і спраўляюцца добра з футболам у другой лізе. Это правда, не на своим уровне команда выступае відавочна, бо давай адзначым і той факт, што Энергетык адзіная каманда сярод усіх дывізіёнаў, рэгіянальных дывізіёнаў, каманда, якая не згубіла яшчэ ніводнага бала ў гэтым чэмпіянаце, але крумкачы сёння прыкладуць намаганні, каб гэтая традыцыя, гэтая завядзёнка ўжо пераламілася. Без жоўтай карткі ў дачыненні Вячеслава Прыгодзіча абыходзіцца зараз галоўны арбітр Віктор Залескі. Тым не менш, права на стандарт атрымала наша каманда. Александр Варанович, быццам бы так ужо разумеючы, што сітуацыя безвыходная, бярэ мяч і рыхтуецца зладзіць свой чарговы навес. І можа быць, на такой трошку цікавай, адметнай для нашай каманды 25-й хвіліне матчу атрымаецца нам лік на табло і падраўняць. Бачым і Гардзейчыка, і Лынько, і Ладуцьку, і Кухціка, ўсе высокія і невысокія, ўсе наперадзе, але змахваюць мяч футбалісты Энергетыка, выбіваюць далёка, не цураючыся менавіта так дзейнічаць. Ну што, Селецоў пачынае праз кароткую перадачку, розыгрыш свае брамы. Это тое, да чаго мы звыкліся ў выкананні нашых футбалістаў, але тым не менш сёння і праз далёкія такія стрэлы, удары, уводы не цураюцца. Наша каманда распачынае свае атакі. Добра гуляе Кухцік. Ну, Кухцік, нагадаем, кароль мінулага матча супраць Ураджайнай, мусіць, заслужана, не проста так атрымаў ён гэтую карону. Так, Кухцік перыядычна выдае вельмі добрыя матчы, у якіх ён сапраўды адзін з лепшых у нашай камандзе, таму сёння, мабыць, таксама пакажа добры футбол. Ужо паказвае, да? Правда, трэба разабрацца з момантам з голам. Не ведаю я так, хто там вінаваты у нашым голе. Ну, напэўна, не мы з табой. Адзначым яшчэ тое, што, ну, прыгадалі мы, што Кухцік кароль мінулага матча, так давай згадаем, як жа каманды правялі мінулы матч, але зробім гэта ў паўзе, бо пакуль Лынько аддае перадачу на партнёра, хто там быў, Далідовіч, здаецца, ці Серый, трошку не дабачыў я, але тым не менш не атрымалася ў нашай каманды напоўніцу скарыстацца гэтай вельмі перспектыўнай сітуацыі. Рыбгаджыеў з Баранавым, ну што, давай прыгадаем. Крумкачы мінулы матч правялі на тыдні, у сераду, супраць Ураджайнай, між тым варта сказаць і пра гэта, быццам бы менш часу на адпачынак мела наша каманда, перамаглі ў гасцях з лікам 4-0, а пакуль баронімся мы, а Рыбгаджыеў спакойненька, да, гэты мяч выносіць, праўда, недалёка, падбор за камандай суперніка. Яшчэ адзін навес і Зыгмантовіч завісае ў паветры. Ведаеш, Ілля, это той момант, калі мілісекунды ператвараюцца ў нейкія гады і тыдні. Я не ведаю, па адчуваннях вельмі доўга правёў паветры Зыгмантовіч. Вельмі прыгожа гэты момант выглядаў. Можа быць, потым у хайлайтах пасля матча пабачым і гэта. Так, пасля голашнасці наша каманда ўсё больш і больш дае рабіць у сваёй штрафной камандзе Энергетыку.
вельмі грамотна, давай адзначым, зараз падставіўся Лынько на досведзе, гэта відавочна, кажуць, не прап'еш, колькі б не спрабаваў. Вось, а мы давай скончым ужо думку пра тое, што як каманды правялі мінулыя матчы. Крумкачы 4-0 перамаглі Энергетык, Лынько, Баранаў, Марозік і яшчэ аўтагол Мікуліча. Менавіта гэтыя прозвішчы можна было пабачыць бы на табло. А як згуляў Энергетык? Ці не прыгадаеш ты гэта, калі ласка? Энергетик перамог Інформ 5-0. 2 галы якраз забіў Мирон Карыцка і яшчэ па аднаму Чуль, Сілкін і Картоеў. А найлепшым гульцом быў прызнаны Максім Яскевіч. Да, абаронца гэтай каманды. Ну што, назіраем за нашай атакай. Так, пакуль ёсць час, давай прачытаем, мабыць, хтосьці што-небудзь напісаў у каментарах у Ютубе. Добра. Рабіце гэта, мы будзем чытаць. Итак, вот пытают, оборонительный игрок у нас будет справа в защите или латераль защитный, или у нас и будут дальше так провалы за провалом. Ариб Гаджиев никак не защитный. Типа годишься ты. Ну, быццам бы не першы раз мы назіраем ужо на гэтай пазіцыі Ариб Гаджиева, але так, што шмат небяспекі ўзнікае менавіта там. Тут я цалкам згодны, і быццам бы, можа быць, лагічна было з'яўленне Іллі Зайцева, які сёння ўжо ёсць заяўцы. Звяртаю на гэта вашу увагу, сябры, бо прапускаў апошнія матчы, Ілля, былі пэўныя абставіны на гэта. Зноў жа, можа быць, вы якраз такі у курсе гэтага. Але тым не менш, сёння ўжо Зайцев у заяўцы ёсць, і, можа быць, яго зараз і не хапае. Як мне здаецца, бо ну часам не дапрацоўвае Ариб Гаджиева, вось грызці газон, выгрызаць гэты мяч на флангу, можа быць, пад гэта Ілля і больш беспатрэбіўся, чым Давуд. Ну, ці вось абароннага тыпу Зайцаў латэраль. Ну, не ведаю я, але так. Ну, Зайцева складаней прайсці, вось я пра гэта кажу. Давуда сапраўды раз за разам ўжо мы назіраем за гэтым праходзяць футбалісты Энергетыка, а вось Зайцеву, можа быць, было трошку складаней. Тым не менш, ты казаў, што Пантелей Іваненка размінаецца, можа гэта не дарма, можа і Пантелей выйдзе вось тут і на пазіцыю, якую займае Давуд. Лынько нешта падказвае сваім партнёрам, тым не менш адзін ён застаўся ў цэнтры поля, сцерагчы. Кухцік, можа быць, атрымаецца хуценька збегчы ў контратаку, але галоўнае, да, разабрацца футбалістам нашай каманды, і Лынько якраз таки за гэты мяч чапляецца. Так, падабаецца мне сёння Сергей Лынько. Так, добрыя моманты, такія мікрамоманты на полі ёсць у яго, у якіх бачна яго скіл. Вось, а калі казаць пра новага абаронцу, то мы нічога не ведаем, ці збіраюцца трэнеры каманды браць кагосьці новага, ці не ведаем. Вось. А калі казаць пра Ариб Гаджиева, то давай скажам, што ўсё ж такі вось у атацы робіць ён цікавыя моманты, перыядычна. Прямо мне падабаецца, што ён робіць у атацы, але ўсё ж такі ён у нас як латэраль, таму трэба і там, і там. І вось, звярні зноў жа увагу, справа адзін, ну, злева для Энергетыка адзін Картоеў быў, да, Давуд вельмі далёка ад яго знаходзіўся, ну, тым не менш, не дайшоў мяч да Картоева, і добра, што так. Ўсё ж такі ў нас і 3 цэнтральных абаронцы, і Гадзейчык, я думаю, маю установку падчышчаць. Вось, таму часам можна і не трымаць, але ж так, трэба ўсё ж такі баланс. Гардзейчык разряджае абстаноўку, але тым не менш падбіраюць мяч футбалісты Энергетыка, паказвае, што варта працягваць гэтую атаку Віктор Залескі. І што, кутнікам гэтая атака завяршаецца, адкладзенай жоўтай не будзе, я бачу, все добра для нашай каманды. Тым не менш, кутнік гэта зноў жа пра тое, што вельмі пільнымі трэба быць футбалістам нашай каманды, бо прыгадвалі мы ўжо з Іллём, наколькі каманды суперніка эфектыўна гуляе на стандартах, і Прыгодзіч, Вячеслав Прыгодзіч, капітан гэтай каманды, 6-й нумар, адзін з дзідоў гэтага калектыва, 20-гадовы, уявіць сабе такое. Рыхтуецца ўвесці мяч, вярнуць яго ў гульню. Так. Зноў аднаго Лынько сцерагуць двое, ну гэта як бы стандартная практыка. Тым не менш спадзяемся, што і Сергей свой момант падловіць, якраз ёсць на тое магчымасць, трошку падштурхнуў у спіну баліста суперніка, тым не менш не фіксуе парушэнне правілаў арбітр. Але і атакі зладзіць не атрымалася нашай камандзе.
Давай яшчэ адзін каментарый прачытаю. Абарона не цягне, трымайцеся, хлопцы. Так сама пра абарону. Написал Владимир Бушман в комментариях по трансляции. Ладно, жартую, я, хлопцы, я помню, что Владимир Фомич доверяє своїм хлопцям, ну не довіряв би, не випускав би їх, напевно, на поле, шукав би інших. А так, я впевнений, що сьогодні найлепших випустив його на поле. Ну, може бути, є і добрі резерви, але на то яны і резерви, каб узмацніць матч, гульню у другім тайме, може бути. Хотя знову ж улічваючи вось гэты каментары пра Арым Гаджиева, можа быць, і ў першым тайме вырашыцца на замену трэнерскі штаб нашай каманды, але паназіраем мы, а лепш зычым Давуду выправіць становішча і паказаць свой характар. І вось ёсць на тое магчымасць аднаго праходзіць, але на вялікі жаль неўдалая апрацоўка мяча, тым не менш атака нашай каманды працягваецца. Да Лідовіча ўдвох взялі такі буцербродзік футбаліста Энергетыка і мяч адабралі. Так, і яшчэ адзін каментар. Іваненка чаму на лаўцы, як па мне, шыкоўны абаронца. Ну, калі тут казаць, то Іваненка гуляе у нас як цэнтральны абаронца, так? А у нас зараз у аснове Кухцік, адзін з найлепшых у мінулым матчы, так? І ў цэлым у мінулых матчах Гардзейчык і Ладуцька. Ну, тут таму ёсць з каго выбіраць у Владимира Бушмана, таму... Такі моцны па імёнах трыумвірат, я Так. пра наш тройку абаронцу. Тым не менш, да, Панцелей можа і пры патрэбе, я думаю, выйсці і на фланг, да. Ну, это мы ўжо абмяркоўвалі. Тым не менш, да, паглядзім, што мы будзем з табой гадаць, калі у нас яшчэ 15, ну не 15, сколько там, 12 хвілін прыкладна першага тайма, ёсць яшчэ шанс на тое, каб любой з каманд павярнуць матч у сваім кірунку некім. Вось Картоеў зараз трошку завазіўся, здаецца, з мячом. Так. Змагаюцца з ім Гардзейчык і калектыўнымі высілкамі разраджае абстаноўку наша каманда, але недалёка выбіваюць гэты мяч. Вось аднаго Арым Гаджиева пакінулі супраць дваіх гульцоў Энергетыка. Ой-ой-ой! Ой! І привоз ад Зігмантовіча, Віталя. Ведаеце, адчуў мусіць занадта вялікую ўпэўненасць у сваіх сілах і, скажу шчыра, такія моманты ламаюць настрой, бо на надзейную гульню брамніка ты спадзяешся, напэўна, у вялікай ступені, а зараз Віталя, ну сапраўды. Я кажу, вось і было адчуванне, што ўжо нейкі кураж злавіў, ўжо на гэтым куражы адчуў, што можа ўсё, і ў простай сітуацыі не хапіла канцэнтрацыі, выпусціў мяч з рук. Ну, тут мне здаецца, што я не ведаю, але, мабыць, мяч ляцеў нават не ў браму, і ён мог не лавіць. Не, там рикошет быў, трэба было забіраць, каб не было кутніка, але... Ну, тады гэта не вельмі простая сітуацыя, канешне, але ж так, гэта памылка. Памылка Віталя, ну але ж трэба выпраўляць. Ну вось, дубль у Карыцька. Даверимся мы з тобой дыктару, бо трошку на эмоцыях прапусцілі гэты момант. Моцна шкадавалі пра такую памылку Віталя, тым не менш, да, лік 2-0 і... Цікавей робіцца назіраць за гэтым матчам нам з табой, бо гэта ўжо гандыкап, які вельмі непроста адгуляць, і быццам бы было добра яшчэ ў першым тайме. Ну не плач, падказваем мы футбалісту суперніка, бо сапраўды, здаецца, ўсё ў рамках правілаў было. Ведаеш, ўсё ж такі я, як былы гулец Крумкачоў, так, выходзіў на поле і якраз вось пабачыў гэта прама, ведаеш, у жывую і у адным метры ад мяне, як гулец, у якога, які зваліўся, просто я яго не чапаў, ніхто не чапаў, так, а пакуль нормально адгуляліся. Нормально, да. Вот, Втопім далей, да. Так, ніхто не чакаў, ну, ніхто не чапаў гульца, але ён зваліўся і пачаў так араць вельмі гучна. Таму гэта вось у футбалісту так і ёсць установка. Калі ты на полі, ужо на газоне ляжыш, трэба крычаць,
каб суддзя остановіў гульню. Ну, быццам бы не купіўся ў гэтай сітуацыі Віктор Залескі. Да, па ягоным дзеяннях, здаецца, пытанне ў першым тайме ў мяне асабіста не ўзнікала. Можа быць, у цябе іншае меркаванне, але, здаецца, тут мы з табой салідарны. Ну, мабыць, адзін, другі раз мы былі недовольны, але так, гэта норма для нас, як для фанатаў. Ну, лёсавызначальных рашэнняў пакуль памылковых мы не бачылі. А вось, да, лёсавызначальную памылку выканання нашага футбаліста мы, на вялікі жаль, з табой ужо... Ну, ўжо нічога не зробіш, трэба гуляць далей. Да, і важна, каб Віталь сам як бы не губляў сваю ўпэўненасць пасля гэтай сітуацыі, а наадварот, як бы матывавала гэта яго, да, наадварот, яшчэ больш упэўненай гульні цягам другога тайма. Вось зараз, ну і першага тайма яшчэ, тут час трэба дагуляць. Старікаў быццам бы якраз такі трошку падключаючы яго ў гульню, спрабуе Віталя трошку так вярнуць да жыцця. Так, мне падабаецца, як да такіх памылак ставіцца Воцех Шчэсны. Ён заўжды забывае тут жа. Я думаў, ты скажаш пра то, што ён сыходзіць з поля, паліць цыгаретку другую і ўсё ў парадку. А Рыбгаджыёў адзін з дваіх нешта не бачна было, каб нехта з партнёраў адкрываўся яму ў дапамогу. Ну, Гарджэйчык быў каля Давуда і быў амаль адкрыты. Серый, прыгожа, вельмі так удала змахвае мяч на Лынько. І той трошку, можа быць, не пабачыў свайго партнёра. Я пра Серага таго ж кажу, бо, можна быць, Сераму было варта аддаць на Серага, тым не менш вырашыў менавіта такое рашэнне прыняць. Хто мы такія, каб асуджаць Сергея Лынько? Ну, ведаеш, я разумею, чаму так зрабіў Лынько, таму што не было ўжо колькі мінут, колькі хвілін? Хвілін 20 удараў у браму Энергетыка ад нас. Таму трэба хаця б штосьці зрабіць, бо пакуль не атрымліваецца гульня. Да, не даюцца ніякай прасторы нашым футбалістам гульцы Энергетыка, вельмі мала кавалачкаў поля, на якіх маглі прадыхнуць нашы футбалісты, вельмі мала часу для прыняцця рашэнняў, складана ў такім тэмпе гуляць, але атрымліваецца ў Гарджэйчыка перадача на Далідовіча, але той сыходзіць бліжэй да кута поля і трошку менш бяспечна робіцца гэтая сітуацыя, але Прыгодзіч парушае правілы ўжо ў чарговы раз, і ўжо па сукупнасці Віктор Залескі вельмі лёгка мог бы выдаць жоўтую на адрас Прыгодзіча. Так, мне таксама, здаецца, трэба даваць картку, але не. Пакуль што замерла табло ў нас на стадыёне на 35-й хвіліне, а у нас 40-я, да. Так. Уже 41-я нават, мусіць, стартавала. Тым не менш, давай спадзявацца, што атрымаецца ў нашай каманды пакараць суперніка за вось такую не вельмі прыгожую, не джентльменскую гульню. Хаця агулам, зноў жа ў паўзе згадаю, той факт, што сёння мусіць дзве самыя такія, ну, джентльменска настроеныя каманды на поле. Так, колькі ў сезоне у нас красных, чырвоных было карт. Ну і пра чэмпіянат, кажу, я тым не менш... Ой! Лынько, здаецца, да, быў на мячы? Так. Ну вось Лынько больш за ўсіх спрабуе штосьці зрабіць. Ой-ой-ой, Варановіч. Навошта, Варановіч? Ну прасцей жа трэба гуляць у такіх сітуацыях, здаецца мне. Не ускладняць, тым больш, ну, Энергетык та каманда, якая не дае продыху, пакуль Далідовіч з мячом. Але ведаеш, калі вось так мы гуляем, то гэта можа значыць, што не губляюць упэўненасць нашы форцы. Раз так вось гуляюць у пас для сваёй штрафной. І Баранова адгуляўся з Серым, чым гэта скончылася, вы бачылі. Рикошет і мяч лёгкая здабыча Дзениса Селядцова. Рыхтуецца замена у Энергетыка, цікава. Чаму? Такое табло у нас сёння што? 25-й, да, бачу я. Это у нас Тимофей Бабовик в поле пакідае, і замест яго у гульню уступае якраз такі ўжо чалавек з расійскім пашпартам Максім Шарстоў, 18-гадовы паўабаронца. Цікава, чаму Бабовіка здымаюць? Я думаў, мабыць, кагосьці, у каго шмат фалоў нейкіх, але незразумела ў першым тайме, чаму так.
У нас ужнікі накаляюцца жарсці трошку на трыбунах, і Владзімир Бушма да рэзервова звяртаюцца, бо у яго нейкія непаразуменні ёсць, да, па судзействе. Ну ладно, зноў жа, давай не накаляць, давай за футболам сачыць, тым не менш. Ну, мы як каментатары павінны сачыць за ўсім, все ж такі. Ой, супраць Баранова зараз вельмі небяспечна гуляў футбаліст суперніка, якраз такі свеженькі Шерстов. Ох, Баранов шчапіўся за Лікартоевым. Ну, гэта гарачы, я не ведаю, дагестанскі, не дагестанскі хлопец. З такім лепш не запальвацца, мне здаецца. А це правильно ми з тобою бачили, бо зараз дикторка на стадіоні сказала, що 23-й номер зійшов, не 25-й. Давай з тобою, може, у перапиночку розберемося, ну, бо зараз... Це побачимо на майках. Да. Это ж мы с тобой радовались, что сегодня есть резервовый, есть табло, але, ну, солнце, это электронное табло, ну, абсолютно не презентабельно выглядало. Я, скажу щиро, побачив таку чорну плашку і складано було відрізняти лічби. Тим не менш, сябри, ми глядимо і матч на YouTube-каналі Крумкачоу. Нам яка різниця на склад суперника? Невелика. Ми чекаємо передусім винікових діянь від наших футболістів і чекаємо того, що опошні 5 хвилин першого тайму вони проведуть якраз таки ось у таким темпі і будуть регулярно ладити атаки на браму суперника, як ми бачимо зараз. Баранов на Гардейчика, а Женя може і здалек прикластися. Ну так, тільки прицел трошки треба направо скерувати. І все буде добре. Ну так, я думаю, що зараз ось треба хоч які удари робити і нормально. А другий тайм вже пристріляємося і знову Ті пристріляємося, ті пристрілимося, мені здається. Тут інше не дадено. Ладучка, 1 супроть двоих, и спокойно гуляя Януш, здається, отрымалася у команды выйсці з-под гэтага прессинга, але Стариков супроть Пригодича, что ж такое? Свисток на карысць не нашай каманды, а ўжо неўзабаве побачым і рэзервовага зноў жа Ляброўкі, пра што гэта сведчыць? Сведчыць гэта аб тым, што сябры у нас 45-я хвіліна матчу ўжо распачалася, і неўзабаве побачым і колькі ж часу дададзена да першага тайму. Твои ставки, Илья? Ну, 1 хвилина, думаю. То же самое скажу и я. Ну, 2 голы, 1 замена. Это уже 1,5 хвилины. Але ж, я думаю, по такой гульні. Ой-ой-ой, ну мяч. Не? И что, желтая в этой ситуации видовочь? Червоная! За что? За что? Мне подавалося, что мяч. Ну і не вельми спрачається Євген Гардейчик. Даю червону картку менавіта яму. Мне подавалося, що мяч, але ж і так спрачається яшчэ і Хадневич з резервовими суддями. Да, треба ще зараз після стандарту адабараняцца. Я вже в черговий раз переглядаю на трансляції гэты момент. Ці што, бачно што-небудзь? Зірнуў перапынку. Не, ну нага-то уже не по газоне сцелілася, не ўздымаў яе ад газона, як бы, ну ладно. Не я суддя, я, на вялікі жаль, не маю гэтай кваліфікацыі, хапае мне іншых кваліфікацый па жыцці, але тым не менш, ну што мы зробім? Да, все роўна мы ж бачым футбол, там можна зразумець, што як, ну, у мяч ці не ў мяч? Не, не ў мяч там было, там у нагу, конечно, было. Ну, мабыць, не ведаю. Падумаем, пераглядзім. Але Да, пакуль што мне здаецца, што гэта не чырвоны. Ну вось, пабачым мы неўзабаве Пантелея Іваненка, я думаю. На поле пра яго размаўлялі, не адзін каментар пра яго быў напісан. Вось. Ну што, Ілынько пайшоў дапамагаць сваім, бо разумее, што апошняй хвіліне гэтага тайму трэба адабараняцца. І не атрымліваецца ўдару Прыгодзіча, вышэй той паляцеў, і фіксуем тое, што на перапынак крумкачы сыходзяць пры ліку 0-2 не на карысць нашай каманды. Сябры, адпачываем, пачуемся ў тайме другім.
Сябры, вяртаемся ў эфір. Мы з вами папілі гарбаткі, іншых напояў. Хто што піў, не ведае. Падмацаваліся трошку, спадзяюся, падмацаваліся і футбалісты. І гатовыя паказаць найлепшыя свае якасці ў другім тайме матча, дзе крумкачы прымаюць дома Энергетык БДУ. Пасля першага тайма лік на табло, на вялікі жаль, не на карысць нашай каманды 0-2. А гэты матч мы з вами глядзім на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Яго для вас сёння каментую я, Алексей Барсевич. І сённяшні мой напарнік Ілля Кураленко. Вяртаемся на другі тайм, Ілля. Так, вяртаемся. Прывітанне, хто толькі падышоў, а зараз становіцца крыху халодна на поле, таму што на поле з'яўляецца марозік. Варчик, ты рыхтаваў это свой заход, напэўна. Так, рыхтаваў. Ладно, давай разбираться, что там по заменах. Я бачу, што у Энергетыка Александр Жлобіч, 18-гадовы форвард на поле, мусіць з'явіцца. У нашай же каманды сапраўды, акрамя Улада Марозіка, на поле з'явіцца Ілля Зайцаў. Мы з тобой перапынку разважалі вось пра патэнцыйныя змены, і ў тым ліку Зайцева мы таксама згадвалі. Паназіраем, у якой фармацыі наша каманда выйдзе на другі тайм, бо нагадаю, па выніках гэтага тайма мы не толькі двойчы прапусцілі, але і яшчэ і засталіся ў меншасці. У Энергетыка поле пакінуў калі што 16 нумар Віктар Лісоўскі, і вось замест яго якраз такі выйшаў футбаліст пад нумарам 11 Артём Жлобіч, Александр Жлобіч. Трошку блытаюся я, прабачце, не так часта назіраю матчы Энергетыка. А ў нашым складзе замест каго выходзілі футбалісты? Так, замест Давуда Рыбгаджыева і замест Владислава Далідовіча. Ну, это ты уже у канале нашым прачытаў, мала хутчэй разабраліся, чым мы з табой. Мы сёння з табой незразумела, чым займаемся. Тым не сябры, па традыцыі заклікаю вас у чат па трансляцыі зазіраць, дзеліцца вашымі ўражаннямі зноў жа ад першага тайма. Можа быць, хочаце выказаць сваё меркаванне? Ну, было небяспечна, выбіваў Віталій Сігнамантович і трапіў гульца Энергетыка. Да, сябры, я вас просто заклікаю падзяліцца зноў жа ўражаннямі, як там думаеце, была чырвоная у Еўгена Гардзейчыка, што думаеце вы? Бо у нас так меркаванне тут, соцапытанка на стадыёне, меркаванне разыходзяцца. Ну, складана нам цвяроза гэта ўсё ацэньваць, з заўзятарам Крумкачова. Нам здаецца, што наш футбаліст ні ў якім разе на чырвоную картку не згуляў. Так, ну што, мы з табой абмяркоўвалі, што могуць выпусціць Пантелея Іваненка, у выніку выпусцілі Зайцева замест Рыбгаджыева. Ўсё ж такі на флангу, верагодна, не вельмі бачыць Владимир Бушма Іваненка, таму што вось Зайцев выйшаў, а замест Далідовіча якраз Марозік. Ну, пабачым, ці заб'е сёння Владислав. Пакуль 4-2-3, менавіта так для мяне выглядае эта схема, па якой выступае наша каманда. Ну, там 4-2-2-1, можна і так гэта разгледзець, але зноў жа, ну, паназіраем трошку больш. І ведаеш, па такой гульні меншасці нашых футбалістаў на поле здавалася некага такого чалавека, які можа добра так збегчы, вось менавіта яго не хапае. Але быццам бы Хадневіч не супер такі выбухны на хуткасці гулец. Ну і Лынько таксама, як бы, хуткасць ніколі быццам бы не была ягонай першаснай якасцю. Тады Зайцева тады трэба не ў абарону. Але калі ўсё ж такі мы гуляем з трымя абаронцамі, то тады латэраль гэта не такі абаронца. Ну ўжо чацвёрка абаронцаў зараз, мне так здаецца, будзе дзейнічаць. Мне здаецца, Барановіч і Зайцу. Так. А будуць больш дапамагаць сваім партнёрам пры абароне, але тым не менш, ну, літаральна 2 хвіліны прайшло, рана рабіць выснову. Лынько за серый счапіўся, ну як счапіўся, дакладней, падключыў аднаго з партнёраў па камандзе ў гэты матч. І давай, можа, ну, ўсё ж такі па стартавых складах на другі тайм пройдземся з табой. Агучыш наш склад? Так, зараз агучу. Першы нумар Зигмантович, 5 Ладуцька, капітан каманды. Якраз зараз Януш разряджае абстаноўку. 8 Старыкаў, 17 Далідовіча, яго ўжо няма на поле. Таксама няма на поле ўжо 13 Гардзейчыка з-за краснай карткі, 18 Баранаў, 20 Рыбгаджыеў таксама ўжо на лаве, 23 Серый, 77 Варанович, 89 Лынько, 96 Кухцік, 10 Марозік і 7 Зайцев. І галоўны трэнер каманды Владимир Бушма. Добра, за нашай атакай назіраем мы з тобой зараз, хоць і в меншасці, але тым не менш імкнецца каманда
ладзіць свае наступы на браму энергетыкі. І вось кутнік гэта якраз такі той самы шанец для каманды, хаця зноў жа Гардзейчыка самага мусіць аднаго з самых высокіх футбалістаў няма, тым не менш ёсць каму за гэты верхавы мяч пазмагацца. Калі менавіта такі варыянты бяруць нашыя футбалісты. Так, Варанович збіраўся вельмі хутка разгуляць гэты мяч са Старыкам, але тым не менш абірае Лынько адрасатам для свае перадачы. Вось так, адрезалі дваіх. давай! А чаму не біў Старыка? Да не, нормальный навес был от Старыка. За шкірку ад Селядцова, да? Зараз гэты мяч залятае, але за шкірку і для брамы гэта апынулася. Ведаш, вось на той пазіцыі, дзе быў Марозік, не хапіла Сергея Лынько, які гэты мяч, стоячы спінай да брамы, мог бы пераканвертаваць у прыгожую бісіклету. Так, але вось мне здаецца, што і Старыкаў мог ужо прабіць, ён такі забівае, ну, мабыць, блізка бы гулец энергетыка, таму не прабіў, не ведаю. Вырашыў так наш гулец. Ну што, я паспрабую разабрацца са складам энергетыка. Зрабіць топ-паўзе, браво вараняе Селядцоў, нумар 1, другі Саковіч, 4 Ройка, 6 капітан каманды Прыгодзіч, 8 Лукашенко, 9 аўтар гола Карыцка, Даніла Чуд, нумар 10. Такое, прабач, было, здавалася, што можа быць атака у энергетыка, але ж прабач. Да, Даніла Чуд, нумар 10, Алі Картоеў, 17, 23 Яскевич, і ў гульню яшчэ ўступілі гэта Александр Жлобіч, нумар 11, і Максим Шарстоў, нумар 20. Ну, гол. Неважна гэта, бо робіць энергетык лік 3-0. Паспеў заўважыць тых, хто голам адзначыўся? Не паспеў, калі шчыра. Штосьці не пайшла сёння гульца ў нашых футбалістаў. І ў другім тайме таксама. І нешта выказвае сваім партнёрам Януш Ладуцька, ці, можа быць, заряджае іх на тое, каб ўсё ж такі паспрабаваць вярнуцца ў гэты матч. Трэба ўсё ж такі памятаць, што напрыканцы першага тайма чырвоную картку атрымаў Евген Гардзейчык. Таму ўсё ж такі мы ў меншасці. Трэба сабрацца. Ну што, 3-0 робіцца лік у гэты матч, і наогул у гісторыі супрацьстаяння гэтых каманд, у афіцыйнай гісторыі такіх буйных лікаў мы не назіралі. Агулам налічвае гэта афіцыйнай гісторыі супрацьстаяння ў 3 матчы. Гулялі мы калісьці ў сезоне 2015 у першай лізе супраць тады звезды зоркі БДУ, да? Зігмантович ратуе нашу каманду ад 4-го прапушчана. Не хацелася б сёння разгром пабачыць. Там памыліўся Мікіта Кухцік, і таму атрымаўся такі момант. Ну, вось здаецца, што крыху нашы хлопцы не чакалі, што будуць яны прайграваць 0-3. Варанович выходзіць, спрабуе выйсці ў атаку, але губляе партнёр па камандзе Сергей Лынько мяч, і мусім ужо зноў жа абараняцца. Яшчэ адзін удар ад футбалістаў энергетыка. Ну, мусіць, як бы няма чаго губляць нашай камандзе, і вось на такіх сустрэчных курсах, можа быць, такі футбол мы будзем назіраць цягам другога тайма. Вось, прыгадваючы гісторыю супрацьстаянняў паміж камандамі, адзначым тое, што ў сезоне 2015 года ў першай лізе двойчы згулялі крумкачы са звездой БГУ і зазналі тады перамогу з лікам 2-0, а таксама згулялі ў нічыю 2-2. Агулам да сённяшняга матча так найлепшым бомбардзірам гэта супрацьстаяння энергетыка БДУ і крумкачоў з'яўляўся, хто б вы думалі, Філ Іванов. Былы легендарны якраз такі футбаліст крумкачоў. Калі Філ глядзіце эту трансляцыю, перадаем прывітанне на далёкі паўночнаамерыканскі кантынент Філу. Моцна яго ў сённяшнім матчы, можа быць, і не хапае, але тым не менш ёсць у нас Сергей Лынько, іншы звыш дасведчаны нападнік, які зараз праз правы фланг спрабуе развіць атаку нашай каманды. Ростислав Сера адзін пайшоў на дваіх. Ну, быццам бы дрыблінг ніколі не быў моцным бокам Ростислава Сера, як мне здаецца, і, можа быць, варта было б паспрабаваць далёк стрэліць у гэтай сітуацыі Ростиславу. А ці быў там дрыблінг? Ну, спроба на яго, заход на нешта такое можа быць, але, ну, зноў жа, наколькі назіраю, не самы моцны бок Ростислава менавіта гэта. Ну што, прабач.
Забираюць мяч у Марозіка, да, сапраўды доўга падбіраў нагу, прымаў рашэнне. Наш футболіст, але вось Варанович класна грузіў штрафную, і Селядцоў не з першай спробы, але все ж таки забірае мяч. І што, зноў, здаецца, колькаснай перавагай валодае Энергетык у гэтай атацы. Кухцік мяч выбівае, разряджае абстановачку, і Баранаў на Марозіка, быццам бы, так ведаеце, сітуатыўна 2 ў 2 магло атрымацца, але тым не менш ужо вяртаецца падтрымка. Ой, добра, ну Ленько. Ай-яй-яй. Да, Серый класна вырязаў, да, на іншага Серага, але тым не менш, ну, трошку лічоных, можа, там, дзесятку сантыметраў не хапіла гэтай перадачы, каб прайсці. Ну, вось Серы баец бароўся, але ж не атрымалася у яго на кутнік перавесці мяч. Ведаеш, на маё меркаванне, я лічу, што ўжо па такім матчы трэба выпускаць больш... Мяне хацелася, але ж больш гульцоў нашым трэнерам, каб даць практыку усім пагуляць, тым больш супраць такога моцнага саперніка. Баранаў са Старікам, сёння, можа быць, варта не цурацца, бо бачылі мы, як неўпэўнена можа гуляць Селядцоў сёння, таму, можа быць, варта і правяраць гэта абрамніка, а пакуль прыгожае ўзаемадзеянне. Варанович! Ну, ай, Серы! У гэтым увесь Ростислав, давай будзем шчырым. Ну, цікава, што ён вырашыў першым дотыкам прабіць. Не цікава, як гэта атрымалася. Адчуваецца тарпедаўская школа, мінская тарпеда, сказаў бы я, напэўна, у гэтай сітуацыі, і скажу, што мне замінае. Недолюбліваеш ты мінская тарпеда. Да я сумую па іх, шчыра кажучы, іх не хапае ў гэтым сезоне, бо, ну, што мне той Спартак, калі ёсць тарпеда? Ладуцька з Ігмантовічем гэтым разам разбіраюцца надзейна, і Віталь далёка, да. Ну што, Ленько? Лыня мне падабаецца сёння, калі шчыра, не ведаю. І зноў Ростиславу дріблінг, ну... У імені Ростислава няма літары Д, якая адказвала за дріблінг. Так перад гэтым ты пра Марозіка казаў, здаецца, пра дріблінг. Не, ўсё пра Серага, ўсё пра Серага. Всё пра Серага? Ну ладно. Ну што, абараняецца наша каманда. В чарговы раз Зайцев уключае сваю 5-ю перадачу і не дае прадыхнуць суперніку. Ну, ось, калі шчыра, хацелася б Зайцева пабачыць не ў абароне. Мабыць, выпусціць Іваненка, а Зайцева вышэй. Ну, паглядзім, можа, і такую трансфармацыю мы пабачым цягам другога тайма, бо Пантелей мы бачылі цягам першага тайма, да, рэгулярна размінаўся, мы ўжо падказвалі з табой ягоную замену, а тым не менш, як кажуць, воз і ныне там. Што, зноў абараняемся мы, сёння менавіта такі лёс нам наканаваны пераважна ў другім тайме, тым не менш, не гледзячы на колькасную такую меншасць, паказвае наша каманда, што можна і ў 10 ладзіць атакі на браму суперніка. Што, Картоеў? Ну, такі моцны стрэл, але ж міма. Да, гэта якраз свеженькі футбаліст, які толькі ў перапынку з'явіўся. Это Александр Жлобіч, 11-й нумар. Ужо не першы раз мы бачым яго на правым флангу, ствараючы небяспеку для нашых хлопцоў. Ну што, Зайцев, профільныя абавязкі крайняга абаронца зараз будзе выконваць, а менавіта вводзіць мяч за бакавой на Серага. Вось такія нескладаныя, да, рашэнні. Гэта, здаецца, больш пра Ростислава. Не трэба яму ускладняць гульню часам, а рабіць тое, што ён, ну, так ці інакш умее. Але ж ўсё ж такі згубілі мяч. Марозік. 2 дзесяткі ў нас на флангу сышліся. І Кухцік ледзь не прывозіць у гэтай сітуацыі.
О, нормально. Прысели мы з Іллём, можа быць так за гэтым матчам будзе назіраць трошачку папрыемней, сябры, бо сапраўды звыкліся цягам сезона мы так назіраць больш за атакамі нашай каманды, а сёння нейкі новы досвед для нас, мусім абмяркоўваць, як каманда гуляе ў абароне, а ў абароне яна сёння гуляе не найлепшым чынам, будзем шчырымі. Я вось якраз сядаў і прапусціў момант, што там было. Раскажы, калі ласка. Што не так зрабіў Кухцік? Ну, зрезаў мяч настолькі, што мог і за шкірку закінуць Віталю Зігмантовічу. Тым не менш, проста кутнік атрымаўся ў нашай каманды, а вось гэта зараз сітуацыя была як гол у першым коле, адзіны гол у тым матчы, калі пасля розыгрыша кутніка спрабаваў футбаліст Энергетыка закінуць так за шкірку зноў жа нашаму Віталю. Саша, зверни увагу, дзе Саша гуляе, да? Ну, Варанович у гэтай сітуацыі зусім не на профільнай сваёй пазіцыі, а недзе наперадзе. таму што ўжо, мне здаецца, па такой гульні можа хто дзе апынуцца. Ну, не хацелася бачыць, каб балюнак гэтай гульні ламаўся ў выкананні нашых футбалістаў. Хацелася, каб цэласная такая. Ну, мне здаецца, што зараз якраз у футболе тренды такія, што ўсё менш малюнку можна пабачыць. На маё меркаванне футбола. Што за словы пайшлі? Ну, Яшчэ адзін кутнік ад Энергетыка, яшчэ адна мажлівасць павялічыць лік на табло, тым не менш. Ён па-ранейшаму 3-0. Ну, важна сёння ў тым ліку размачыцца, значыцца адным голам, бо ну вельмі, я так разумею, не любіць Энергетык прапускаць, а ў нас між тым падвезлі новых футбалістаў на поле. Алексей Хадневіч разам з Міраславам Тамковічам у паўзе з'явяцца, і Віталь Зігмантовіч зараз зноў з першай спробы не забірае мяч гэты надзейна ў рукі. Лынько не прайграе гэтай барацьбы, серы можа прайсці. ну, Класна клаў Сергей Лынько гэты мяч. Я думаю, вы, як мы з Іллём, з заміраннем сэрца назіралі за ягоным палётам, тым не менш не хапіла яму трошка, і што? эх, блин, я вельмі спадзяваўся, што не заменіць Сергея Лынько. Больш за ўсіх ён мне сёння падабаўся, але ж яго вось замяняе Хадневіч, 9 нумар. І Ростислав Серых поле пакіне. Ну, ўжо пакінуў. Так, замест яго выходзіць Міраслаў Тамковіч. Тым часам у Энергетыка таксама двайная замена адбываецца. Ілля Казакоў, нумар 14 на полі з'яўляецца, і нумар 24 Артём Холюсел. Спадзяюся, правільна вымаўляю я прозвішча гэтага футбаліста. Зноў жа, калі ёсць заўзятары Энергетыка ў трансляцыі, сябры, падкажыце, можа быць, і памыляюся я. Зазіраю я па трансляцыю, новых каментароў у нас быццам бы няма, яшчэ тыя, што датычацца выдалення Гардзейчыка, я бачу тут, сябры, зноў жа, залітайце, дзяліцеся ўражаннямі. Нам заўжды так весялей назіраць за гэтым матчам. Зноў жа, дзяліцеся як бы меркаваннем, можа быць, каго хацелі б пабачыць у фінальным этапе ў якасці супернікаў нашай каманды, бо, нагадаю, фінальны этап будзе ўключаць 6 груп па 6 каманд. І з кожнай з каманд згуляем мы па адным матчы. Так, сумна нам і самотна глядзець сёння гульню, таму сябры, пішыце каментары, так хаця б крыху будзе весялей. Вось. Ну, але ты казаў, што чакаем, трэба важна хаця б адзін гол забіць, размачыць. Я лічу, што трэба забіваць 4 галы і перамагаць. Ну, можа быць, для гэтага з'явіўся на поле найлепшы бамбардзір нашага мінскага дывізіёна Алексей Хадневіч, і ён зараз селядцова прэсінгуе. І Тамковіч таксама прэсінгаваў абаронцу. Вось такія дзеянні ад сённяшніх навічкоў на поле зараз. Ну, да, і давай згадаем, што Тамковіч мінулы сезон правёў у складзе Энергетыка, то бок, ну, для каго, а для яго гэты матч можа быць і прынцыпова, а можа быць і не ведаю я, на якіх умовах, пры якіх умовах сыходзіў Міраслаў з Энергетыка, але там даводзілася яму трошку гульнявы час атрымліваць яшчэ ў рамках першай лігі. А пакуль Марозік адзін супраць цэлага войска абаронцаў
Энергетика, яны там з Тамковічем опинуліся, не было падтрымкі ў выглядзе Хадневіча, вось уже і Хадневіч у гэту атаку ўключаецца, але Алексей мусіць компас паблытаў трошачку, бо брама суперніка вынесла. Ой-ой-ой. Хаця пры гэтым мне лёгка разважаць. Пяткай прыгожа згуляў Тамковіч, але ўсё ж такі мяч апынуўся пасля такога паса у энергетыка. Да, і здаецца, улічваючы вось эту колькасную меншасць, трэба Марозіку трошку больш актыўна вяртацца, каб дапамагаць сваім. Тым не менш назіраем мы Зайцу. І Зайцу без парушэння правілаў гуляе супраць футбаліста энергетыка, але так трошку з'едліва суправаджаюць гэта заўзятары Крумкачоў, да, быццам бы там і таксама трэба Зайцаў выдаляць, калі ты ўжо гардзейчыка выдаляў. Не заўзятары Крумкачоў, заўзятары энергетыка. Энергетыка. Сказаць. Так, а вось заўзятары Крумкачоў лічаць не так, як заўзятары энергетыка. Ну што, хто ў нас там на поле апынуўся? Можа быць, побачым мы з тобой, але зноў жа мы ў перапынку абмяркоўвалі, што гэта самы дурацкі камплект формы, які можна было прыдумаць. Я пра вось гэты аранжава-белыя спалучэнні колераў, на якіх ні халеры не бачна. Я разумею, што гэта можа быць там неяк, я не магу сказаць модна, але там можа быць стылёва. Я думаю, не то, што модна-стылёва, я думаю, гэта Што было, то і далі? Не, я думаю, колеры энергетыку такі, яны у блакітным гуляюць, у аранжавым. Ну, просто зрабіты на гэтым чорныя лічбы, да? І зусім іначай гэта глядзелася. Зусім нам прасцей было б сваю волонцёрскую працу працаваць. Я маю на ўвазе каментаваць гэты матч, бо так штораз разбірацца, якая лічба на спіне суперніка, ну такое сабе. А вось яшчэ адзін далёкі стрэл. Але гэтым разам, ведаеш, Віталь Зыгмантовіч ужо не губляе, не дае ніякага шансу мячу і забірае яго надзейна ў рукі. Што, даўно так мы не бачылі хвіліны дзве ў выкананні нашай каманды, як мне здаецца, можа варта ўжо падключыцца. Так, і вось калі казаць пра гульню Віталя, акрамя выніковай памылкі другога голу, так, мне здаецца, добры матч сёння ад яго. У першым і трэцім, напэўна, яго не абвінаваціш гала. Разумееш, просто вось гэтая памылка пры другім голе, она такая трошку настрой паўплывала, як мне здаецца, бо вельмі неабавязковая яна была і ў вельмі такой unforced error, кажучы, вось гэтай тэніснай тэрміналогіі, ну не змушаная гэтая памылка была. Можа быць, варта было пусціць той мяч, каб ён вылецеў проста за межы поля. Ну так, ну, але ж ці думаў ён, што не зможа ён утрымаць мяч, але калі глядзець па гульне, то здаецца, што больш такой вырашальным быў першы гол. Пасля яго штосьці змянілася ў гульні нашай каманды, пакуль магло быць цікава, але ж не цікава. Перавісеў ладуцька свайго апанента, тым не менш мяча не крануўся, і Кухцік мяч на газон апускае, Старікаў. Сёння трэба быць пільным, бо сапраўды не даюць яму прыдыхнуць група атакі энергетыка. Што ў нас на табло 22-га хвіліна. Другога тайму. Скажам ужо пра гэта. Дадавай да 47. Ладуцька з Селяцовым, і што? Ах, не апусціў мяч на газон Хадневіч адразу, да, не апрацаваў яго пэўным чынам і мог бы здалёк кідаць за спіну Селяцова. Алексей, а так парушэнне правілаў атрымалася. Але выбачаецца Хадневіч перад капітанам энергетыка Прыгодзічам. Все ў парадку, эпізод зайграны, як кажуць. Так, сталы футбаліст нашай каманды выбачыўся перад сталым футбалістам энергетыка. Ладуцька зноў Варановіча падключае. Кухцік, вы чулі, я думаю, і вы, улічваючы цішыню на стадыёне, як выклікнуў сваё «Я, Мікіта», пакуль бежым у атаку, Тамковіч справа, Марозік падключ... Ну! І быў момант, і давай ацэнім дзеянні Міраслава Тамковіча і аддамо належнае ўладу Марозіку. Напэўна, ўсё ён правільна рабіў, як бы мы яго не крытыкавалі там цягам сезона, у гэтай сітуацыі згуляў належным чынам. Так. Адзначым Селяцова, да, напэўна? Так.
зараз добре згуляв і Морозик, і Селенцов. Ну, треба Морозику сьогодні. Працягваць сваю вот эту серію выніков у апошніх матчах. Нагадаю, 3 мячы ў 4 апошніх матчах на рахунку Морозіка. Чаму б не зрабіць 4 ў 5, а можа быць і 5 у 5. Пакуль 6 у 5. 6. Ой, да на здароўе. Ну! Яшчэ адзін ад Морозіка. І што, пенальці? Пенальці. І картку, треба показувати картку. Што? Дык адварот. Отворот. Что такое? Перагляджу я гэты момант з табой на паўторы. Перегляди. Ну, это не ведаю. Нам... Давай з табой пераглядзім хоць на маім невялічкім экране тэлефона, паглядзім, што там было. Ну, гэта пенальці. Это калі быў бы Сергей Рубаха, давнішні заўзятар, то ён бы дакладна пацвердзіў, што гэта пенальці. Ну, зрубіў. Ну, ведаеш, тут парушэнне было ўжо пасля таго, як Морозік у мяч гуляў, але тым не менш, да? Ну, не, было парушэнне, все, гэта пенальці. І, мабыць, і картка, я б сказаў, жоўтая, як мінімум. Ой, ладно, цікавы канчаецца гэты эпізод. Жоўтую картку мы пабачылі, такі незразумела на чый адрес, тым не менш не тое развіццё падзей, якога мы чакалі, якога быццам бы напрошвалася. Ну, ёсць зараз нагода трошачку пажуріць нам з табою Віктора Залеска. Мы ж тым не згадвалі брыгаду арбітраў, але быццам бы і не заслужылі яны гэта цягам другога тайма. А пакуль абараняемся мы, зноў жа мусім вельмі пільнымі быць, бо шмат такіх зонаў, дзе футбалісты Энергетыка гатовы адкрывацца і прымаць гэты мяч. Супраць Старікава з парушэннем правілаў гуляе сапернік, і все ў рамках адэкватнага, да, паразумеліся зноў жа футбалісты, ніякіх прэтэнзій адно да аднаго не маюць. Ладуцька хутка зноў жа з Кухцікам. Баранаў шукае адрасата, але быццам бы такіх відавочных адрасатаў і няма. Там адкрываўся Хадневіч, але ж яму пас не быў зроблены. Ну, Хадневіч, зверні увагу, так нізка ў пошуках мяча апускаецца, ён быццам бы і не цэнтр форвард. Такое ўражанне складаецца часам. Мне здаецца, гэта па-першае, таму што -1 гулец у нас, нагадаю, чырвоная картка Гардзейчыку. Але і ўсё ж такі, таму што цяжка даходзіць мяч да нашых атакуючых гульцоў, таму і самім ім прыходзіцца спускацца. Няўжо, ведаеш, пасля 4-й, ну 3 дакладна памятаю, ладно, не буду прыбіраць, 3 парушэння правіл ўжо было на рахунку прыходзіць, і ўрэшце рэшт пасля 3-го ўсё ж такі прыгадаў Залескі, што ўжо не першы эпізод, і варта па сукупнасці адзначыць гэтым восеньскім надыходзячым колерам капітана Энергетыка. Ну так, ну што, трэба ўжо забіць. Ведаеш, што трэба? Трэба спадзявацца, што са Старікам ўсё будзе добра, бо вельмі неўпэўнена сёння на газон падымаецца, яшчэ трошку кульгае ён, але дапамогу не аказвалі. Можа быць, разбегаецца зараз. Так, спадзяемся на гэта. Бо каго, ну, любого футболіста не хочацца губляць, але Старікава это майго такого фаварыта відавочнага пакуль. Ой-ой-ой-ой-ой. Гэта мне падабаецца. Это Ладуцька? Не, Ладуцька, да, Януш, ну ё-моё. Ну, да што, ну, рука... Можа, его ставка там на канторы заходзіла, да, не заходзіла. Мабыць, проста ён любіць Марадонну. Ведаеш, ну... Ад вялікае заданне, будзем шчырымі. Вара няма, мабыць бы, і не пабачыў, што рукой згуляў. Януш. Да, меняются флангами. Не меняются флангами, то не. Да, сапраўды, зверні увагу, што футболисты Энергетика з 11-17 флангами поменяли. Так, зразумел. Мы-то звыкліся бачыць, што Жлобіч на правом флангу тэрарызаваў нашу оборону, а ён ужо на фланг левый пабег. І што ў нас? Федарович на поле з'яўляецца, абаронца. Энергетика 19-гадовы. Штосьці часам на стадыёне бывае так ціха, што здаецца, ўсе чуюць толькі нас і размаўляем толькі мы. Ну, на здароўе, да. Ведаеш, заўзятары за квіток заплацілі, чаму бы не паслухаць, умоўна кажучы. А пакуль якраз такі працуе вось гэтая замена флангамі.
Ну что, выбить, треба трошки розрядити обстановку. Тут бы сейчас еще это, добрать А наші гульці пасуються. Нормально, треба. Да, треба пасуються потренувати. зараз. Потренувати паси можна, вже можна. Нам ще 17 хвилин назирається у другім таймі за гэтым матчем. Нагадаю, лік 3-0. 2 галы да перапынку паспеў забіць энергетык, яшчэ один гол пасля перапынку. І вось пакуль буйная параза свеціць нашай камандзе. Буйной паразы в этом сезоне у нас и не было. Проигрывали мы ФСК энергетику с минимальным ликом 1-2. РЦАР БДУ так само 1-2. И была еще одна минимальная параза уже у кубку супраць Нафтана. Ну так там много. Там не параза, там нічия була. Це вже у додатковий час, якого у чемпіонаті то і немає. Ну добре, пойду вийду, що душно стало. Ну. Да не то, що душно, просто ведаєш, треба казати, що з клубом вищої ліги ми згуляли у нічию. Добре. Не подманываем. Ну, давай, слухай, згадаємо то, що ми в 1-16, да, вельми так надійно гуляли, да, до 80 якої там хвилини. Короче, вельми варто, вельми так достойно згуляли ми супроть этого суперника, але варто отзначити, що і енергетик так само відзначився тим, що дійшов до стадії 1-16 фінала, пройшовши спочатку БДУ з ліком 4-1, потім була перемога сухая над Агрофелище. І в 1-16 згуляли супроть команди вищейшої ліги. Ну, ведаеце, чулі, ще не забыліся про футбольний клуб БАТЭ, менавіта ён став суперником энергетика в 1-16 фінала. І там так само энергетик вельми класно згуляў, знаўшы мінімальную паразу з лікам 1-0. Гэта наогул адзін з двух матчаў у сезоне, калі энергетик пропускаў. Давай звернем увагу і на гэта. За 2 десяткі матчаў толькі у двух супрацьстаяннях энергетик сыходзіў з поля з прапушчаным голам. Адзін з гэтых матчаў это быў Спартак мінскі ў рамках чэмпіяната ў другой лізе і супраць БАТЭ. У трох яшчэ супраць жа БДУ прапускалі ў кубку. Вось, да, 4 мячы за ўвесь сезон, пакуль прапушчана. Сёння былі такія таксама магчымасці ў энергетыка, яшчэ адзін мяч, 5-й юбілейны прапусціць у гэтым сезоне. Надзейна просто гуляе Варанович, не стаў нічога выдумляць, просто на кутнік перавёў. У нас рыхтуецца пакуль што замена. Урэшце рэшт дачакаліся Панцелея Іваненко, да, мы з табой. Ну цікава замест каго? Ну, давай так, ёсць інфармацыя, што замест футбаліста ў белай форме, хутчэй за ўсё з'явіцца Панцелей Іваненко, засталося вызначыць футбаліста, з якім нумарам ён заменіць. Яшчэ, мабыць, не толькі ў белай, а ў светла-блакітным. Ну, такая імавернасць ёсць. Замест Зігмантовича, ладно, Ну, да, ёсць. жарты жартуем. А контратака нашай каманды можа зараз дарыцца. Хадневіч недакладную перадачу робіць, на вялікі жаль. І контратака захлынулася наша на 32-й хвіліне другого тайму. Яшчэ 13 хвілін назіраць нам гэты матч. Ну, плюс, я думаю, хвіліны 2-3. Ну, 3 хутчэй схіляюся. Я пакуль да таго будзе дададзена, улічваючы тую колькасць замен, адзін забіты. Тым не менш, рана пра гэта казаць, бо шмат чаго яшчэ можа здарыцца ў апошнія 10 хвілін, якая пауза можа нас напаткаць, а пакуль Старікаў разварочваецца, правда, робіць гэта вельмі павольна. Баранаў з Тамковічам зноў жа, Старікаў. Назад і назад. Атаку быццам бы наперад трэба развіваць, а не ўсё ж такі. І Старікава якраз мяняе Владзімір Бушма. Можа быць, Зайцаў пойдзе гуляць вышэй на пазіцыю Старікава, а Панцелей зойме сваё месца на флангу абароны. Ці, можа быць, наогул тройку цэнтральных абярэ зараз такую фармацыю Владзімір Бушма, хто яго ведае. Ну вось пабег на правы фланг Панцелей. У гульню вступіў нумар другі Панцелей Іваненко. Да, пацвердзіў наша з табою назіранне дыктар па стадыёне, і што парушэнне правілаў фіксуе арбітр не на карысць нашай каманды. Ну што, давай паглядзім, быццам бы, а пакуль не зразумела. Не, ўсё ж такі з чацвёркай быццам бы працягваюць гуляць, а Зайцу пайшоў вышэй па флангу. Ну, то, што ты хацеў, то і здарылася. Так, прычым, што, мабыць, не замест Старыкава па пазіцыі. Атрымаў твою смс-ку Viber Владзімір Бушма і прыслухаўся да яе.
Ладучка гэтым разам ужо не рукой гуляе, а трошку іншай частінай свайго цела, галавой, гэта быццам бы больш зарэчна ў гэтай сітуацыі, разряджае абстаноўку, але ненадоўга, бо Морозик. Ну, опускай ты гэты мяч у не самай складанай сітуацыі. Да, часам элементарныя апрацоўкі мяча не хапае нашым футбалістам Зайцу. Вось ён выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі. На Морозіка аддае, але зноў жа ўладу не даюць лішняга метра квадратнага, каб перадыхнуць і каб трошку наперад гэты мяч прасунуць. Ужо такі чарговы раз не даюць нам выйсці ў атаку футбалісты Энергетыка. Тым не менш, давайте не забывацца, сябры, што гуляем у 10 супраць 11. І нам і ў роўных складах было вельмі няпроста, а тут у меншасці, ну, з Энергетыкам вельмі непростая задача. Так, тым больш, што пакуль што ў меншасці мы гуляем лепш, чым у роўнасці. А пакуль 26-27 нумары Энергетыка будуць выходзіць на поле, гэта Кулага і Сілкін. Ці Кулага. Ці Кулага. Хто яго ведае, можа быць. І складана мне вызначыцца з націскам, але так, сапраўды двайная замена ў бліжэйшай паўзе быццам бы намячаецца ў складзе Энергетыка, вось яна і паўза дае дазвол. Галоўны арбітр, нагадаю, гэты матч у нас сёння Віктор Залескі абслугоўвае з пераменным поспехам, але, ну, збольшага, калі так прыгасіць нашы з табой эмоцыі, быццам бы, ну, не горшае судзейства мы сёння назіраем, хаця пытаннічкі часам узнікалі ў нас з табою. Мне здаецца, ўсё ж такі пенальці там быў. Пра картку, мне здаецца, яе не было, але ж тут ужо больш спорна, так? Ну што, разгуляюць? Ці падачу мы пабачым? Не, ўсё ж такі падача зараз. Чакае нас у выкананні футбалістаў Энергетыка. І Кухціка зноў жа пачулі мы з табой у эфіры. Ягоная ўпэўненая я гэтым разам апынулася не актам самаўпэўненасці, а сапраўды вынасам мяча. А пакуль, ну што, Варановіч зноў вышэй за ўсіх, пакуль крыху блытаецца ў мячы, але нармальна. Ну што, Морозік, давай! Морозіку не ў шырыню трэба было заходзіць, аж, як мне здаецца, зноў жа. Трэба ўжо ўсё пазіцыйна. Ну! Ай-яй-яй! Зайцаў. В складе футбольного клуба «Энергетик ГДУ» отбывается замена. Оля покинул номер 17 Али Картоев и номер 8 Егор Лукашенко. У гульню вступили номер 26 Артем Кулага и номер 27 Роман Штуркин. Ну ладно, не будем мы с тобой этой каламбуры. Каламбурить и обмерковывать замены, да. Пригадаем то, что на Х-зоне зараз певний час провел капітан Енергетика Пригодич, але все з ним у порядку і вертається ён у гульню. Так. Ну что, Тамкович не дае прадыхнуць абароне суперніка і зачапіўся за гэты мяч. Можа быць, увосена заход на галевую атаку ад нашай каманды. Хацелася б мне в это моцна верыць. Баранаў аднаго прайшоў і што грузіць. Ну! Ай, блин! Ну, Морозик, ну что ж такое, поклади ты гэта ўжо. Мне здавалася, што і Хадневічу можна было ўжо, можа быць, лавіць брамніка на супрацьходзе і погрузіць у далёкі ад сябе кут, але... Ведаеш, на Морозіка гэта было, ну, добры ход ад Хадневіча, але ж у Ладзе не атрымалася стрэл. Ну што, Кухцік. Морозик, конечно, упарта не хоча працягваць сваю серію. Тым не менш, верым, што будзе ў яго яшчэ магчымасць выправіцца і адзначыцца голам. А пакуль Зайцаў змагаецца, але ну, не адбірае мяч у гэтай мікрадуэлі. Што, паспявае да гэтага мяч. Хадневіч на Тамковіча, той на Зайцева. Вяртае мяч Тамковічу, і што Зайцаў ёсць. Быў фланг перад ім, скажем так. Але пазбаўляюць мяча, як кажуць, абязмячылі нашага Іллю, які пасля... Так кажуць.
Чуў я раней калісьці, калі глядзеў беларускае тэлебачанне, такі дзеяслоў ад беларускіх каментатараў, абязмячыць, заўжды з гэтага трошачку так пасмейваўся, але тым не менш, ведаеш, калі ў эфіры слова не хапае, чаму бы не ўжыць нешта добра забытае. Ніхто не спяшаецца, ўсё ўжо быццам бы вызначана ў гэтым паядынку, таму я думаю, не хутка мы пабачым розыгрыш гэтага мяча. Мусіць, падачу ў штрафную нас з вами чакае. Слухай, такое па адчуваннях у нас, ведаеш, яшчэ колькі там, 13:40 на гадзінніку, такое пачуццё, што ўжо пад вечар справа ідзе. Ну, ведаеш, Што чацвёрты залятае ў браму Крумкачова. Энергетык пацвярджае рэнамэ каманды, якая удала карыстаецца стандартамі, і 4-0 робіцца лік. Зразумела, можна доўга разважаць, што можа быць там незаслужаная такая буйная параза, што трэба ўлічваць адсутнасць гардзечка, але так ці інакш лік на табло застанецца. заслужана, незаслужана, ведаеш, ўсё ж такі і выдаленне было таксама ў гэтым матчы, і, ну, у нашай каманды, таму трэба проста рабіць нейкія вывады. Ну, слухай, застаецца спадзявацца на тое, што гэты вось матч, які мы з табой сёння назіраем всё яшчэ, стане пэўнай нагодай, каб для таго зрабіць высновы і, можа быць, пашукаць нейкае ўзмацненне для каманды пад фінальны этап. Ну, Чаму бы не? Так, сёння няма... Ну што? Такі свежы Тамковіч выйшаў даволі жвавенька, але ж не атрымалася ў яго зараз што-небудзь небяспечнае. Свежы Пантелей, але ўсё роўна не атрымалася ў яго за кошт свежасці выйграць гэтую барацьбу. Саступіў ён у гэтым спрынце, які мы пабачылі на правым флангу нашай каманды. І ўсё гэта працягваецца атака энергетыка. І што, адмахнуліся ад Алексея Баранова, не заўважае гэта арбітр, трошку прапускае такія мікрамоманты. Віктор Залескі. Так, пачынаў ты казаць, што трэба ўзмацняць ростер наш. Ну, я не кажу, што трэба, я кажу, што можа стане нагодай падумаць пра гэта, да? Я кажу, што трэба дакладна ўзмацняць пад плэй-офф, калі мы хацім што-небудзь дабіцца, трэба. Вось, і ўсё ж такі, калі казаць, што вось сёння няма таго ж Вадзіма Фастаўца на лаве, мабыць, ён... Сергея Казякі, Алексея Маліноўска, Пралескі няма. У нас шмат футбалістаў, якія зараз з-за пашкоджанняў прапускаюць гэты матч, але... Пашкоджанне ў Фастаўца, ведаеш ты? Ну, да, што-то такое мне казалі. Вадзім, калі ты ў трансляцыі, падкажы, ці не памыляюся я пра гэта чуў. Вот, просто пагадзіся, што Фаставец, што Маліноўскі, ну, не самыя горшыя опцыі былі б на ўзмацненне гэтага складу. Але трэба глядзець, наколькі доўга выбылі гэтыя футбалісты. І калі на фінальным этапе мы на іх не разлічваем, то сапраўды ўзмацненне цалкам лагічным было б для нашага калектыву. Можа быць, гэта ўзмацненне варта было б зладзіць за кошт тых футбалістаў, якія, ну, ў нашым дывізіёне выступаюць, але каманды якіх не крочаць далей у фінальны этап. Чаму бы не? Так, ёсць таксама моцны ўсё ж такі футбаліст, а пра Фастаўца яму ў любым выпадку трэба яшчэ разыграцца, растрэніравацца пасля арміі, таму што ўсё ж такі колькі ён год лічы не гуляў. Ну, я наогул спачатку, да, у меня была інфармацыя, што Вадзім пад фінальны этап пераходзіў у нашу каманду, менавіта вось на фінальным этапе чакалася ягонае з'яўленне, але потым, я кажу, нешта перайгралася трошку, і Вадзім некалькі разоў і на замену паспеў выйсці. Вось, таму Вадзіму ў любым выпадку чакаем на фінальны этап, бо, ну, памятаем, якой шыкоўнай гэтая опцыя можа стаць. Мы памятаем, як яны ўдала з Сенем Старікам разрывалі ў 22-м годзе. Так, калі зноў зловіць кураж, то гэта можа штосьці даць нашай камандзе. Хадневіч на Варановича. Саня один. На один не рызыкуе і аддае на Кухціка. Мікіта.
Ой, Зигмантович! ну ось яшчэ пару хвілін таму мы з табой нічога не расказалі пра момант. Яшчэ адзін момант адбіў Віталь Зигмантович. І вось зараз 1-1. Ну, што ўсё ж такі... Реабілітуюцца за свою Так. памылку, можна так сказаць, але лепш бы і памылкі-то і не было. Ну, Кухцік, слухай, я зараз у галаве сядзеў сабе, думаў, разважаў, якія пазіцыі прагнуць узмацнення, думаў больш пра лінію паўабароны. А вось калі такое здараецца і з Ладуцькім, часам выдае Януш дзеянні, якія выклікаюць у мяне пытанні, то зараз Мікіта Кухцік можа быць такі дасведчаны абаронца ў цэнтр. Ведаеш, як той же Сверчынскі, да, павінен быў быць у нас у гэтым сезоне, але не бачым мы Алексея. Так, наколькі вядома, што асвабадзіўся з свайго клуба з Грузіі Глеб Крыўцоў, мабыць, ён прыйдзе. Чаму б і не? Ёсць у яго класны досвед выступлення за Крумкачы, памятаем у сезон 2023. Калі дайшлі мы да фіналу і толькі там прайгралі Неве, але Глеб стаў сапраўдным, ну, напэўна, найлепшым нароўні з Лынько ўзмацненнем для нашай каманды, як мне здалося. Так, тым больш, што мы ўсё ж такі часцей гуляем у 3 цэнтральных абаронцы, таму ростар абаронцаў цэнтральных павінны быць такім вялікім, каб быў выбар і каб калі якая траўма, было каго выпусціць. Таму так, узмацненне было б, я б сказаў... Вельмі дарэчна. Так. Ну, пагаджуся я, але тым не менш, зноў жа, не мы з там уяўляем скаўцкі аддзел, да, Крумкачоў, там паглядзім, ці атрымаецца каго падабраць пад фінальны этап, пад плэй-офф. Віталя, що це, да, сонце трошку, може, йому зашкодило в цій ситуації, сапраўды такое, може бути, не хочу казати сумом апошнє сонце, але, ну, хочеться вірити, що ще шмат його буде, але яно в цій ситуації, може, трошку замінало Віталю, каб надійно вийти на гэтый мяч. Таким чином, Кутнік розгуляли футболісти енергетики. Ну, ўжо суддзі стаміліся глядзець сённяшні футбол, таму толькі 1 хвіліну дадалі. Ну, Не верите на камбэк нашей команды? так, ну, па гульні, канешне, калі б верылі, то ўсё ж такі трэба дадаваць больш, але ж ці ёсць сэнс, вось так. Не, я цалкам згодны, да, што калі лік 4-0, калі каманда гуляе ў меншасці, і гэтыя 4-0 ні на што не ўплываюць, то відавочна. Ну, Мікіта ўжо разгуляўся, канешне. І атрымлівае жоўтую картку. Зазірнуў я ў свае канспекты і глядзеў, як хто там у нас з гульцоў патэнцыйна сёння можа зарабіць сабе дыскваліфікацыю. Відавочна, конечно, што, ну, Януш Ладуцька 2 матчы прапусціць. Ой, Януш Ладуцька. Яўген Гардзейчык пасля гэтага выдалення 2 матчы прапусціць. 2 матчы прапускаюць у нас, так? Ну, мне здаецца, да, што так, калі не памыляюся. Ну, я рэгламент у вочы не бачу. Ну, часам адзін бывае. Паглядзім, у Олега Давідовича пацікавімся, удакладнім эту інфармацыю. У Гардзейчыка 6, у Серага 4, яны мінулы матч прапускалі, а у нас пад карткай Старікаў, у якога 3. Старікаў сёння без папярэджання, здаецца, абышоўся, значыць, сёння будзе дасяжны на наступны матч. І цікава, ці абнуляюцца гэтыя карткі? Перад фінальным этапам? Так. Ну, так само. Мы ж не бачылі рэгламент, так? О, глядзі, штосьці Віталь выказвае. Каму, партнёрам я не звярнуў? Не, выказвае рэфу, прям падбег, сказаў. Падбег, штосьці сказаў, зараз спрачаецца штосьці. Я чую, да, Віталій, здаецца, яшчэ зараз на чырвоную картку нагуляе, бо сапраўды выказаўся. Ну, мабыць, штосьці там было. Ну, зараз падкажа рэзервова ягоная гэта праца, што Зигмантович нецэнзурную лаянку выкарыстаў. Ладно, Ілля, давай зноў жа падвядзём вынік. Цікава, чаму, што там было? Ну, чырвоную, відавочна, паказвае галоўны. Трэба бегчы Віталю, калі не ўбачыш картку, то не даш. Трэба ўбягаць. Убягай, так? Ну не, ён не быў павернуты на картку, картка не залічвае.
Ну все, дякую, сябри, побачимо. 4-0 визнаємо поразу, чекаємо вас на наступний матч. 0-5, да, супроть БДУ, наступний виходний. Цей матч для вас коментували я, Олексій Борисевич і Ілля Куриленко. Почуємося на футболі. Да.